Вас вітае інфармацыйная служба телеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы. У студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Работа на карысць краіны і людзей. 2 гады на пасадзе. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Іван Маркевіч. Сэрца аддаём дзецям. Конкурс сярод шматдзетных сем'яў раёна прайшоў у Маладзечні. Выцінаем разам. Рэспубліканскі творчы форум сабраў людзей, зацікаўленых старажытным майстэрствам з усіх рэгіёнаў Беларусі. Работа на карысць краіны і людзей. Дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Іван Маркевіч на адказнай пасадзе ўжо 2 гады. І за гэты перыяд народным выбраннікам была праведзена маштабная праца. У выніку намаганняў дэпутата і ўзаемадзеянні з кіраўніцтвам раённых выканаўчых камітэтаў, з старшынямі раённых пасялковых і сельскіх саветаў дэпутатаў і нават з абласнымі структурамі былі вырашаны асабліва значныя праблемы для рэгіёна і асобных грамадзян. Напрыклад, запушчана станцыя абезжалезвання ў аграгарадку Беразінская, праведзена рэканструкцыя адчысных збудаванняў сістэмы каналізацыі, а таксама частковай сістэмы водазабеспячэння ў гарадскім пасёлку Радашковічы. У гэтым жа населеным пункце адрамантаваны дзіцячы сад. Акрамя гэтага аказана садзейнічанне ў арганізацыі вытворчай бяспекі на прадпрыемстве забудова ў пасёлку Чысць. Выкананы работы па асфальтаванню дарогі Груздава-Капачы і вырашана шмат іншых пытанняў, у тым ліку асабістага характара. За гэты час Іван Маркевіч разгледзеў больш за 35 дзесяткаў зваротаў грамадзян, прыняў больш за 3 сотні выбаршчыкаў, правёў 116 сустрэч у працоўных калектывах, а таксама 47 прыёмаў грамадзян. Я всегда обращаюсь к гражданам, чтобы они смелее шли на прием и к депутату, и к местным органам власти, для того, чтобы снимать эти проблемы. Почему? Потому что я всегда говорю, что власть работает хорошо, но настолько много задач стоит, настолько много возникает проблем, и их надо решать. Мы не должны сегодня все вопросы, которые есть, опускать или в какой-то степени, значит, мимо их проходить. А именно, значит, люди должны смелее идти к органам власти, а мы должны их слушать и решать эти проблемы. Будь прыкладам свайму дзіцяці, Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна праводзіць акцыю, мэтай якой папярэджанне дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам непаўналетніх. Асаблівая увага падчас дадзенага мерапрыемства удзяляецца праблеме траўматызму малышоў і падлеткаў і прапагандзе дзіцячых утрымліваючых прыстасаванняў. Таксама супрацоўнікі міліцыі выступяць у працоўных калектывах, правядуць апрацоўкі дарог і вуліц. Інспектары нагадваюць, што дарослыя будуць прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці, калі дзеці парушаюць правілы дарожнага руху. На тэрыторыі нашага раёна з пачатку года зарэгістравана одно дарожна-транспартнае здарэнне, у якім дзіця атрымала траўмы і пэўны час знаходзілася ў медустанове. Акцыя скончыцца 5 красавіка. Дамы, лазні на паперы. Супрацоўнікі крымінальнага вышуку Маладзечынскага РАУС затрымалі 34-гадовага жыхара райцэнтра, які падазраецца ў махлярстве. Жыхар вёскі Краснай кіраваў будаўнічай фірмай «Вімімекс». Пры афармленні заказаў мужчына заключаў дагаворы і браў папярэднюю аплату. Кліентам выдаваў распіскі і пасля гэтага знікаў разам з грашыма. Заявы пра махлярскія дзеянні бізнесмена пачалі паступаць у міліцыю з 2017 года. У пастку трапілі жыхары Маладзечна, Смаргоні, Вілейскага, Смалявічскага і Мінскага раёнаў. Таксама не быў зроблены разлік за арэнду памяшкання і электраэнергію. Мужчына растлумачыў праваахоўнікам, што ён сапраўды браў заказы, але не мог іх выканаць за недахопу фінансаў. Па дакументах у кампаніі працавалі 3 чалавекі, бізнесмен, яго жонка і наёмны работнік. Маладзечынскі РАУС звяртаецца да грамадзян, якія пацярпелі ад махлярскіх дзеянняў бізнесмена, з просьбай паведаміць пра гэта ў раённы аддзел унутраных спраў па адрасу горад Маладзечна, вуліца Галіцкага, 22, ці па тэлефоне 8029 554 74 26, 8017 6 77 16 56 ці 102. Сэрца аддаём дзецям, а таксама любоў, ласкавасць і клопат. Конкурс сярод шматдзетных сем'яў Маладзечынскага раёна прайшоў у гімназіі нумар 6 горада Маладзечна. Аб самых дружных, таленавітых і шчаслівых сем'ях у наступным матэрыяле.
У Маладзечынскім раёне зараз налічваецца 60 прыёмных дзяцей. Выхоўваюцца яны ў 26 прыёмных сем'ях. Сёння ў гэтай зале прысутнічаюць 5 актыўных і дружных сямейных калектываў. Паказаць свае таленты, расказаць асабістыя гісторыі, падзяліцца традыцыямі і сакрэтамі выхавання. Такія сем'і – прыклад для іншых. Задания были продуманы так, чтобы ребята и приемные родители могли проявить все свои способности, раскрыть перед зрителями душу, чтобы жюри и участники конкурса, а также зрители зала могли понять, принять и оценить то, что делают наши родители для наших детей. Прыёмныя бацькі – гэта прафесія, але побач з дружнымі вялікімі сем'ямі разумееш, яны не работнікі, а любячыя мамы і таты. Змяніць свой звыклы вобраз жыцця і поўнасцю аддаць сябе дзецям. На гэты няпросты крок пайшла кожная прыёмная сям'я. Любоў, ласкавасць і клопат – шчодры дар, але гэтага мала, сцвярджаюць бацькі. Навучыць любіць дзяцей, што волею лёсу згубілі веру ў іншых – такая задача перад сапраўднымі татамі і мамамі. Я долго думала, решала. Мне жалко было детей и хотелось им как-то помочь. Ну, потом узнала, что есть такая профессия, вот приемный родитель. Обратилась в отдел образования, написала заявление, прошла обучение, медкомиссию. Потом посмотрели условия проживания, могут дети проживать, не могут. И мне разрешили взять детей. Вот первая моя девочка приемная – это Виктория. Мне как бы дало счастье понять, что я вот нужный человек в семье, всю заботу, ласку, то, что не могла от своих родных получить. Здесь я все обрела. Толькі там, дзе ёсць сям'я, пачынаецца сапраўднае дзяцінства. У гэтым месцы праходзяць крыўды і гояцца раны на сэрцы, а маленькія людзі, якія перацярпелі няпростыя жыццёвыя перыпетыі, адчуваюць сябе патрэбнымі і шчаслівымі. 12 лет назад мы первый раз стали приемными родителями, взяли девочку. Ну вот с этого все началось. В данный момент у нас 10 детей, 4 приезжают. А вообще выпускников у нас уже 8, которые уже выпустились, выросли. Дети, которые от нас ушли, приезжать они не могут часто, потому что у некоторых уже есть свои семьи, у некоторых работают в другом городе. Но если им нужен какой-то совет или что-то, то они, естественно, звонят, и мы их поддерживаем, чем можем. У нас большая семья. В свободное время мы любим помогать маме на кухне. Также, например, маленькие дети, они любят играть в футбол. Помогать что-то папе делать по хозяйству. Я помогаю папе строить баню, помогаю своим братьям убирать во дворе, ну и играем в футбол. У сем'ях, што заявілі аб сваім удзеле ў конкурсе, выхоўваецца не менш за 4 дзяцей. У Вольгі і Сергея Шчурскіх іх 10. Розны ўзрост, розныя гісторыі, але агульныя мары і адна вялікая сям'я. Па выніках конкурса менавіта яна аказалася пераможцай. У Маладзечынскім раёне 2 дамы семейнага тыпа, і адзін з іх Вольгі і Сергея. На 5 последних дней наш дом превратился в какую-то студию, в которой постоянно царил какой-то хаос, бардак. Вот. Но мы все работали, там старались, трудились. Это вот действительно было 5 дней просто круглосуточной практически работы, без сна и отдыха. Дети сами не могли спать, они бесконечно что-то делали, на утро просыпались и сразу неслись какой-то поделкой, говорили вот. Такі конкурс у нашым раёне – гэта толькі стартавая пляцоўка. Яго пераможца прыме ўдзел у абласным этапе. Але якімі б не былі вынікі спаборніцтваў, кожная з прыёмных сем'яў – гэта ўзор для іншых, бо там бацькі аддаюць сваё сэрца дзецям. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ. Спяваем песні бардаў разам. На гэты раз артысты прысвяцілі вечарыну ў Палацы культуры творчасці вядомага аўтара Юлія Кіма. Яго песні чуў кожны з нас, яны гучалі ў вядомых кінафільмах і спектаклях. А першыя канцэрты Юлія Кіма пракаціліся па Маскве ў пачатку 60-х. 2 гады таму паэт, бард і драматург адзначыў сваё 80-годдзя. Тады ж яму уручылі прэмію маскоўскай хельсінкаўскай групы на абарону правоў чалавека сродкамі культуры і мастацтва. Яшчэ Юлій Чырсанавіч аўтар перакладу з французскай мовы тэкстаў да мюзікла «Нотр-Дам». Але асноўнай яго справай застаецца напісанне і выкананне песняў пад гітару. Завьется веревочкой поле, зальется печаль золотою волной, и утро придет совершенно другой, и полдень не прежний, и вечер иной.
Удзел у вечарыні прынялі і мясцовыя артысты на чале з трыо «Фіеста», а таксама госці з Мінска і Ізраіля. Наступная сустрэча будзе прысвечана песням перамогі і адбудзецца 14 мая. Выцінаем разам. У Маладзечынскім музычным каледжы імя Агінскага адбыўся рэспубліканскі творчы форум, які сабраў людзей, зацікаўленых старажытным майстэрствам выцінанкі з усіх рэгіёнаў Беларусі. Тэму працягне Алла Маркелова. На аддзяленні дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Маладзечынскага музкаледжа навучэнцы атрымліваюць навыкі работы з саломкай, паперай і дрэвам. І на сённяшні дзень гэта адзіная установа ў рэспубліцы, дзе выкладаюць выцінанку на прафесійным узроўні. Разам з тым выразаннем з паперы цікавяцца і займаюцца сёння і моладзь, і дзеці, і дарослыя. Таму на форуме ішоў актыўны абмен творчым вопытам паміж удзельнікамі незалежна ад іх адукацыі і майстэрства. Выцінанка, здаецца, такая вельмі падобная усе работы, але у кожнага майстра, у кожнага чалавека ёсць свой нейкі стыль, сваё кампазіцыйнае вырашэнне. Яны прымяняюць свой нейкі колер. І мы вельмі рады, што людзі адгукнуліся на гэту ідзею. Да нас прыехала больш за 30 чалавек з розных куткоў Беларусі. Госці форуму агучылі даклады аб аўтарскім праве і тэорыі арнаменту. Урачыста адкрылі выставу «Віртуозы паперы», дзе прадставілі свае работы, прадэманстравалі майстэрства падчас выразання віншавальнай паштоўкі. Такое заданне атрымалі ўдзельнікі ад мэтраў. І, зразумела, расказвалі пра свае напрацоўкі, як уласныя, так і педагагічныя ў мастацкай сферы. Сёння выцінанка перажывае другое нараджэнне, набываючы сучаснае аздабленне. Класіка жанра чорна-белы варыянт. Ён мае месца быць, але ўсё больш майстроў спалучаюць з выразанымі ўзорамі графіку і фота, аздабляюць карціны рознакаляровай паперай, а таксама фольгой і раканам. Практыкі тых жа прыбалтыйскіх краін і Польшчы даказваюць, што выцінанка можа уживаться в интерьерах, у сучасных интерьерах, в сучасном дизайне. Я думаю, что вот у нас просто, может быть, не так добра еще развиты такие сучасные формы пиара, мало ведаюць про выцінанку, мало ведаюць бізнес про гэту, скажем, традыцыю. И я думаю, что перспективы в этом сэнсе вялікія. З задавальненнем і цікавасцю адгукнуліся на запрашэнне паўдзельнічаць у форуме і навучэнцы мастацкага каледжа імя Глебава. Усё-такі выцінанка той від творчасці, які перадаўся нам ад продкаў і сёння актыўна вывучаецца ў многіх рэгіёнах. А кожны з людзей, незалежна ад узросту, можа паспрабаваць зрабіць маленькі цуд з паперы, калі нараджаюцца і ажываюць пад умелай рукой сімвалы прыроды, міфічныя істоты і казачныя персанажы. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. На гэтым выпуск завершаны. Вы можете пабачыць нашы навіны на Ютубе, а таксама у сацыяльнай сетцы УКонтакце. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.